Прывітанне, даражэнькія. Па ходу сёння зробім то, што не атрымалася ўчора. Была міні-трансляцыя, але было вельмі мала народу, пагэтаму я перанёс сюды на сёння. Паглядзім, зараз явіцца, хто не явіцца. Пакуль не чутно. О, зато вам бачна мои помощники. Але гэта і добра, што пакуль ніхто не бачыць маіх помощникаў. Ну, пачакаю, не буду тарапіцца. Є тут один такі во помощник. Ось такі во. Так, не уцікай. Зараз ты будеш зоркай Ютуба. Зоркай Ютуба будеш, чакай. Кто-нибудь, коли тебе убачить? Ну. Ай, елки-палки, сядь. Покажись. Такий нахабный лоскотун. Лезе лашится прямо на нет. Его уркая. Ага. А тут зорка Ютуба быть не хочет. Покажись фейсом. Ну что, знов мои пальцы будут покусывать. Где ты такому научился? О, два чоловіки глядять. Що ж, агента засранца відправляємо морально мене підтримувати і перешкоджати вести стрім. Будеш? Ладно, залазь на руки і перешкоджай мне не моцно. О, вітаю, Борейко. Ой-ой-ой-ой-ой, якія люди! Алексей Прокудович, прывітанне. Цэлую вечнасць не бачыў і не чуў. Это прыемна, што ты завітаў на мой стрым. А ну-ка, хлопцы, дзяўчаты, напишите мне, калі ласка, як у мяне нормально з гукам, чтобы мне сёння не сидеть в навушниках и тут не робить цирк с проверкой. Чакаю, хто з вас што скажа. Ну, пакуль, мабыць, з затрымкі незразумела, не дашло, можа быць. Дарэчы, Барейку, ты адкуль? З якіх мясцін мяне глядзіш? А ты, Алексей, таксама? Дзе ты зараз знаходзішся в цяперашні час? Все гэтак жа ў Вільні? Ці, можа, дзе-небудзь яшчэ? Ну, да і файно. Раз гарно, значыць гарно. Значыць, не будзем правяраць. Яй, людзі падыходзяць яшчэ. 3 чалавекі. Ну, што ж, значыць, мне сёння весялей, пачынаем. Мінулы раз я скончыў, прабачце. Сёння, дарэчы, будзе без асобага гукавага суправаджэння, каты нешта тут спыніліся, акрамя аднаго, які ўсё хоча мне чым-небудзь дапамагчы. Ідзі, дапамагай каму іншаму. Суседзі таксама в цішыні. Пагэтаму будзе шыкоўны фон без лішніх гукаў. Итак, спыніўся з тым, што я ўсё-таки папаў у Батумі. Я калі сюды ехаў, я думаў, што застанусь зусім ненадоўга, магчыма, дзён на 10, ну, можа, магчыма, там крыху больш. Але калі апынуўся тут, всё показало так, што я нікуды больш не хочу адсюль рваць когці. Чым я займаўся? Да, я наведваў разнастайныя украінскія акцыі. Дарэчы, украінскую акцыю першую я пабачыў у самы першы дзень, як тут быў. Правда, тады да іх не падышоў быў. Удзельнічаў, напрыклад, у Дні незалежнасці на кірмашы ў мінулым годзе.
у гэтым годзе спрабаваў, но тут будзе асобнае апавяданне, што і як было. Але є рэчы, якія варта расказаць в самы першы дзень. Ну так, як я прыехаў сюды з канцамі, як аказалось, дзяўчына, якая 4 года тут жыве, была прымаючай групу, калі не памыляюся, Вольга. І вось яна прапанавала мне паўдзельнічаць у першай гадзіннай экскурсіі па Батумі зноў жа бескаштоўна. Все гэта аплачвалі. Вёў ад Міністэрства турызма Картвельскага афіцыйны экскурсавод, ну і павазіў нас туды-сюды. І я, само сабой, распытваю яго больш падрабязна розныя рэчы, што ён нам паказваў. І вось згадаў, што вельмі люблю каву. Паказаў мне кавярню, дзе на яго меркаванне найлепшая кава. Я зашоў, выйшаў, а групы няма. Я в адзін бок няма, в другі бок няма. Што рабіць? А Батумі, што я, само сабой, не ведаю. І пачаў я блукаць па Батуме. Я блукаў, мабыць, гадзіны рэальна 4. Ну, насамрэч, блукаў 10-3, потым натрапіў на нашых. Як гэта таксама цікавая гісторыя. Зараз мне ўзгадваць той момант, калі я хадзіў па стараму горадзе ў Батумі, вельмі смешна, таму што я зараз разумею, што па сутнасці весь гэты час я хадзіў па кругу. О, міста Хмельніцкі, Украіна, выдатна. Некалі туды багата хто з нашых ездзілі закупацца. Я, правда, ездзіў крыху в іншым накірунку ў Удрыцк. Удрыцк, Сарны, часам у Роўна. Правда, ў Роўна не на закупы па іншых пытаннях. Дык вось, да, что-то я задумываюсь, прабачце, калі крыху маруднавата пачынаю, разгаваруць, зараз все пойдзе цікавей. Рэальнасць з тым, што калі я уже адчаяўся поўнасцю, што, дзе ж мой той гатэль, як жа мне папасці, можа закрыюць, і не гледзячы на то, што гатэль є, буду начаваць на вуліцы, я раптам пачуў песню Вольскага. Офігеть, в Батумі? Песня Вольскага, гэта што? І я пашоў на гук. І трэба ж такому здарыцца. Я выйшаў прама на наш бар в раёне порта. На жаль, ён уже не існуе, але на той момант быў. І там сидзіць група беларусаў, вісіць наш сцяг над уваходам. Гэта было казачнае супадзенне. Як можна было вось натрапіць пасля кучы хаджэнняў па кругу на нашых і знайсці, як хто пакажа тебе Батумі ў першы ж дзень, нават не ў першы ж дзень, а ў першую ноч. Мяне, само собой, прынялі, паспрабавалі напаіць, ну, правда, гэта так мала безвынікова, патрындзелі тое-сёе. Я так расчуліўся, што нават крыху пусціў слязу. Часам на мяне такое бывае, наворачваецца. Каты, не чапайце абсталяванне. Так, трэба каму-то зрабіць душ. Сказаў, не чапай, калі ласка. Ну, так бывае, катоў трэба ставіць на месца. І не балюча, і эфектыўна. Потым мне замовілі таксі, і я, здаецца, як паехаў туды, дзе мой гатэль. Самае цікавае, што, як аказалася, з адресам памыліліся, таму што ўсё, што я мог ім расказаць, гэта прыкладна дзе і паказаць фотку на фотоапараце, як выглядае збоку гатэль. Ну, на всякі выпадак сфоткаў. Я зноў пачаў блукаць, выйшаў на якую-то кафешку картвельскую, сидзеў, курыў кухар. І калі ён зразумеў, што я ад яго хочу, просто тупо выйшаў, стаў пасярод дарогі
і стаў галасаваць, пакуль не спыніў якое-то таксі, сказаў, што яму трэба, і з гэтым таксістам я круціўся, даволі доўга круціўся, пакуль ён не знайшоў, дзе ж мой гатэль. Пры этом пры мне ён скінуў 3 замовы. Конечно, взяў з мне дарагавата, ведаючы па цяперашніх мерках гэта 15 лары, але пры этом ён 3 замовы скінуў. Магчыма, гэта нават менш каштавала, чым ён мог бы зарабіць, каб мяне не круціў. Тады я першы раз сутыкнуўся з тым, як картвэлы могуць кінуцца дапамагаць, калі іх папросіш. Трэба прызнаць, гэта было прыемна і крыху ўражваюча. Такіх фокусаў падобных потым у маім жыцці было насамрэч не 1 і не 2 за гэты год. Наогул, гледзячы на то, чым адрозніваецца уяўленне пра жыццё мясцовых, я вельмі ўдзячны, што папаў ўсё ж не ў Польшу, як хацеў, а папаў сюды, таму што проста трэба паглядзець, як можна быць нармальна жыць людзям з другім, з іншым успрыняццём рэальнасці. Картвэлы, напрыклад, мяне здзівілі самы першы раз после вось гэтага, што я назваў. Калі я выйшаў раніцай з гатэля, не з гатэля, на балкон гатэля, гляжу, і пераходзіць не спеша па двухпалоснай дарозе, проста па дыяганалі, не поперад, а па дыяганалі не спеша некая жанчына, ездзяць машыны, ніхто не сігналіць, ніхто не спрабуе задавіць яе, прапускаюць, і яна в развалочку перешла с одного боку дороги на другі бок дороги, ровненько по дыяганалі. Потым я ўбачыў такое яшчэ не 1 раз, нават, здаецца, пару разоў рабіў сам. Хаця стараюсь так все-таки не нахабніць, таму што, навошта. Гэта потым сказалось тым, як я пачаў ездзіць на ровары па дарогах, менавіта па дарогах, дзе аўтамабілі. Тут галоўнае ў Батумі гэта не то, з якой ты хуткасцю ездзіш, не то нават наколькі ты правілы саблюдаеш. Тут галоўнае прапусціць таго, хто хоча праехаць раней, чым ты, і быць гатовым націснуць на тармазы на всякі выпадак. То, як гэта працуе, я некалі даведаўся, калі зноў жа ехаў з гатэля ў хостел з адным таксістам і папытаў, так, слухайце, я вас гляжу і не магу зразумець, так, якія ў вас тут правіла? Посмяяўся чалавек і сказаў, правіла у нас адно, прапусці тых, каму хутчэй трэба, і едь далей. Ты паспееш. За весь час, што я тут, я бачыў, каб картвэлы ці картвэлкі тарапіліся куды-то, бегалі, я не ведаю, всего пару разоў, не больш. І то зусім недавно. Такое ўражанне, што людзі не таропяцца абсалютна. Здарались такія, напрыклад, выпадкі, калі я бачыў, як, мабыць, дзесьці хто падрэзаў, ці што, адным словам, як едуць па дарозе 2 машыны, побач, акно в акно, па 2 палосах, крычаць так, сварацца, крычаць так адзін з адным чутно за некалькі десяткаў метраў, за ім едзе куча машын, ніхто не сігналіць, не таропіць, людзі размаўляюць. Дарэчы, картвэлы, в прынцыпе, громко размаўляюць. Часам, калі я тэлефанаваў каму-то са сваіх знаёмых, і дзесьці побач былі картвэлы, мне не раз задавалі пытанне, так, а што, хто там чого ругаецца? Да ніхто не ругаецца, то так размаўляюць. Зато ніколі не бачыў, і што рэальна біліся. Хаця ведаю, што бойкі па дамоўленасці тут здараюцца. І аднойчы таксама сустрэў, як адзін картвэл другому тлумачыў, што са сваімі біцца нельга, можна крычаць, сварыцца, можна багата што гаварыць, біцца нельга, нас мала, нам нельга адзін аднаму рабіць шкоду. Як мінімум, калі гэта
нейкія-небудзь разборкі, як час палітычныя здараюцца в Сакартвела. І гэта было, я скажу, цікава. Что яшчэ такое расказаць пра то, як што тут успрынята? Яшчэ адна штука, якая мяне вельмі здзіўляла, што в нашым разуменні сметніц, якія то там, то сям па горадзе бывае размешчаны, тут у прынцыпе сустрэць вельмі цяжка. Зато кантэйнераў, займаючы якую-то частку паласы, па 2-4 кантэйнера здаравенных, здесь вышынёй метр і такі як квадрат метр на метр стаіць вельмі шмат дзе. Вось гэта і выглядае як сметніца. Кожны вечар гэтыя кантэйнеры прыязджае машына, збірае, все вывальвае, і яны пустыя. І вось так адбываецца кругазварот смецця ў Батумі. Гэта таксама вельмі цікава і незвычна. Рэальнасць тым, што смецця так, щоб было накідана ў Батумі, я асоба не бачыў. Мне хто-то скажа: ай, прыглядзісь. А можа, як хто-то прыкалваўся, дажджы все смыюць. Але ўсё ж я так, щоб загажаны горад быў, я не бачыў. Не гледзячы на ўсё, што я ўзгадаў. Калі я сюды апынуўся, людзі, якія мяне сустрэлі ў бары, свялі мяне з нашай дыяспорай, показалі розныя ініцыятывы, ну і мяне першы час было панесла прям наведваць самыя розныя імпрэзы, і прагляды фільмаў, і сустрэчы дыяспоры, і самае рознае. Тут можна пералічваць паўгадзіны, мабыць, толькі то, куды я адразу насіўся. І самае цікавае, што амаль усюды все было па-беларуску. Я в Батумі больш чую і размаўляю беларускай мовай, чым бачыў таго самой Беларусі, на жаль. І жыццё тут заставляе нават тых, хто вельмі ўпарта трымаўся за рускую мову беларусаў, пачынаюць разумець, што тут трэба часам паказваць, хто ты ёсць. Таму што, напрыклад, 10 месяца 2 таму сидели довольно поздно, до 4 гадзіны ранку, компания белорусов наших, и на их кинулись картвелы с ножом, принявши их за русских. Конечно, потом разобрались с этим всем, была написана заява, хотя в полиции снова уже говорили, что ну нас так не робят, вы повинны сами разобраться, навошта. Але хутенько знайшли, кого треба, дали штраф, але люди после этого включили голову и, как минимум в переписцы, стали карыстацца беларускай мовай. Притым, что до гэтага гэтыя ж люди говорили, что навошта, да и часу нема, вот ангельскую трэба вучыць, картулі. А тут оказалось, что час знайшоўся, и патрэба прямо всплыла. Стало зразумела, навошта это рабіць. Ну вот часам жыццё так заставляе людзей вяртацца да беларускай мовы. Што б яшчэ такое расказаць? Дарэчы, думаю, што хацеў сказаць. Я зараз скапірую і вставлю. Калі рэальна хочацца паглядзець менавіта, як это бачыць турыст, сам горад Батумі, то зрабіў найлепш адзін мой хорошы знаёмы, таксама з Ганцевіч, з якім у мяне стрым є на маім канале, Алесь Пазняк. Ось зараз пошчу спасылачку прамую, можете просто перайсці і паглядзець. Але таго, што я расказваю, што бачу сваімі вачыма, я, канешне, скажу, што ён не мог пабачыць, таму што ўспрыняццё крыху рознае. Вітаю, шановны АІ. Гэты чалавек, які напісаў, што прям не стрым, а моноспектакль у мінулую суботу было. Ну, што я магу сказаць? Ну, цікава, конечно, такая характарыстыка. Капец, нават каты заснулі і слухаюць як калыбельную, што я расказваю. Мабыць, я так расказваю, што зараз все позасыпаюць каля экранаў, не?
Да, думаю, что за 20 хвілін я умудрыўся, в прынцыпе, расказаць амаль большую частку, чего хотел. Ну, трэба расказаць в такім выпадку о тым, якія тут рэчы, в прынцыпе, сам таксама праводзіў. На мінулы дзень незалежнасці я сам прачытаў у украінскім чаце, што будзе кірмаш на дзень незалежнасці, і сам же напрасіўся да іх. Мяне адразу прынялі без малейшых пытанняў, далі месца, калі я прыйшоў. І да той момант я быў нарабіў цымбрыкаў, такой цікавай штукі, рэцэпты, якія трэба калі-небудзь сняць і паказаць. Гэта можна сказаць, што нашы крэкеры беларускія. Наш варыянт. Вельмі прыкольная, простая і смачная страва. І спачатку яны не прадавались, але папытаўшы у Картвэла знаёмага ўжо на той момант, а што ў вас больш цэняць, зразумеў сваю ашыбку. Ведаеце, у Картвэл є культ хлеба і всього смукі. Ось адна яшчэ асаблівасць туташняй кухні і культуры, гэта што пірожаных, разнастайных тартоў аграменная куча. Так, магчыма, яны не самых дарагіх прадуктаў, але іх такая разнастайнасць, такая колькасць, што, ў прынцыпе, канкураваць... Добра, што вы не спіце, значыць, все-таки працягнем. Што канкураваць з імі в этом плане вельмі складана. Хіба што-то сверхэксклюзіўнае прапанаваць. Калі верыць самім же Картвэлам, то культура менавіта кандытарскіх вырабаў такіх у іх 400 гадоў. Ну, хацелось бы верыць, што яны тут не перабольшваюць, таму што гэта яны любяць. І вось, я спачатку як рэкламаваў сваю страву, ну, гэта бульба з мукой. Нашы бралі на пробу, украінцы бралі, Картвэлы падходзілі, глядзелі, бульба з мукой. Да ну нафіг. Ну што ж, ладно, вы любіце ўсё з мукі? Пачаў гаварыць, што гэта нашы прыкольныя пончыкі з мукі з дабаўкай бульбы. І от прям такое, все памянялось. Большую частку на той імпрэзе маіх цымбрыкаў раскупілі Картвэлы. Таму што, ну, раз смукі, гэта варта пакаштаваць. Вось такая штука. Цуды рэкламы, маркетинга. Удзельнічаў в імпрэзе нашай на 9 мая. На жаль, гэта імпрэза здарылась. Она вылилась в то, что я, як ютубер, тут оказаўся вельмі непажаданы. Я бегаў, здымаў, потым выклаў ролик. Дарэчы, я яго адкрыў, ён у мяне зараз адкрыты на ютубе. І як толькі ён выйшаў, мне пачалі абрываць асабістыя паведамленні, часам з гістэрыкамі, што да ты што, мы нас всіх сейчас подставишь, нас посадять, у нас же родичи є ў Беларусі, да прыберы ролик, схавай. Гэта, конечно, было весело. Врэшце рэшт, мне прыйшлось было схаваць гэты ролик, потому что у людей там прям такая паніка была, что словами не перадаць. І, дарэчы, потым сутыкнуўся з тым, што не адзін і не два разы мне тлумачылі, наколькі не мае сэнсу і значэння рабіць такі маленькі канал, як мой. Это одна из прычын, дарэчы, чаму я шмат чаго перастаў рабіць уже тут в Батуми для свайго канала. Ну, таму што, калі весь час табе тыркаюць, што нафіг, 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 схавай нашы твары, ну, гэта як ты напружвае. І калі я сюды ехаў, я хацеў багата чаго сняць і паказаць пра Картвэла, але вось гэтыя наезды просто адбілі жаданне гэта рабіць у мяне. Я плюнуў і после этого всего сказаў беларусам, што для мяне беларусаў у Батуми на маім ютубе больш няма. Дагэтуль прытрымліваюсь гэтага, не здымаю ніякія беларускія акцыі, нічога. Удзельнічаю, не здымаю. Нават
са спін нема, значыць нема, не хочаце. Не хочаце, не будуць. Нема вас. Украінцы є, картвэлы є. Вас нема. Хаця, насамрэч, мінулы год праводзілись і на дзень расстралянай паэзіі, ну і на іншыя акцыі. В гэтым годзе, пачынаючы с лета, я б сказаў, што загибаецца беларуская дыяспара тут. Больш таго, паддавліваюць і мясцовыя ўлады. Напрыклад, в адрозненне ад мінулага года я таксама збіраўся зрабіць сваю кухню, выставіць на продаж кнігі на кірмашы да Дня незалежнасці украінскага. А кірмаша не было, таму што, як аказалось, проста не дазволілі. Але што самае цікавае, украінцы сваімі сіламі правялі вельмі цікавы Дзень незалежнасці, не гледзячы на забарону. Самае цікавае, што вот на конт забарон тут працуе закон в адрозненне ад той жа нашай Беларусі. І закон працуе якім чынам? Прапісана, што маюць права праводзіць свае акцыі, проста паведаміўшы уладам прадстаўнікі розных дыяспар, якія тут жывуць. Забараняць ніхто не мае ніякага права. І вось па гэтаму улады, мэрыя сказалі не, а паліцыя сказала, а по закону права маюць. І ніхто нікога не чапаў, і акцыя прайшла. Правда, без кірмаша. Тут зноў жа то, як працуе закон, было за месяц 10 да гэтага цікава бачна. Калі мы праводзілі дні беларускай культуры в рамках тыдня культур народаў, якія тут жывуць у Батумі, мы беларусы. Сталі каля адной кафешкі, з якой было дамоўлена, дарэчы, картвэльскай. Паставілі яшчэ міні-кірмашык, 10-5 сталоў. І адміністрацыя так званага бульвара, новы бульвар, гэта набережна, у іх є свая адміністрацыя. Прыехалі, пачалі пужаць, што, маўляў, смятайцесь, пець, плясаць можаце, кірмаш, гэта не дазволена. А інакш мы вам 500 лары штраф час выпісваем, а не збярэчыся за гадзіну будзе 2000 лары. Наш праваабаронца, такі Роман Кісляк, пачаў з імі спрачацца, і яны вырашылі яго завесці ў паліцыю, щоб з імі разабралась паліцыя. Як аказалось, паліцыі паглядзелі, сказалі, так а чого ви яго сюди привезли? Яны нічого не парушаюць. Кірмаш частка іхняй акцыі культурнай. Так, все, яны маюць права. І толькі заставілі завесці адміністрацыю назад Романа Кісляка, а й паставілі паліцыянта, які весь вечар той хадзіў, глядзеў, щоб до нас ніхто не дакалупваўся. Прикольно, правда? Ну і ніхто больш не дакалупваўся рэальна. І вось так, у прынцыпе, тут часам працуе закон. Гэта было нечакана. Што б яшчэ такое вам расказаць? Да, что-то у меня сегодня не выходит моноспектакль, ну... Что-то и так бывает. Расскажу вам еще такую штуку, в чым я паўдзельнічаў уже в гэтым годзе. І гэта менавіта датычна таго, чаму мой канал даволі вяла працаваў. У мяне была маленькая асабістая трагедыя, так сказаў. Дзяўчына, украінка Віка, якая мне дапамагала, калі я і хаваўся, з якой я сябраваў до этой 4 года, выехала в Германию, зноў жа, дзякуючы крыху і таму, што я яе маральна крыху до этого штурхнуў, ну, па яе словах. Ну і вось я вырашыў, што, ну, чаму б не закахацца, не дазволіць сабе. Вот бачыў, што мне галава в этом плане ідзе. Дазволіў. Таму што гэта паказнік таго, як я лічу, што значыць я ажываю, і я пачаў жыць, я пачаў адходзіць ад таго, што было ў Беларусі.
Ну і калі я врэшце-рэшт в этом прызнаўся, аказалася, што вось гэта нічого не трэба, і проста все контакты вырашана было скасаваць. І вось з нового года контактаў 0. Само собой, мяне это так нормальненько штурхнуло в депрессию, не хотелось рабіць абсолютно нічога. Да, калі я хлопаю, трасецца экран, будзем акуратней. Дзякуючы паре чалавек, мяне штурхалі туды-сюды, такі Андрей Мелешка. Ён час ад часу дёргаў на розныя мерапрыемствы, выцягваў. Мой цяперашні сусед Мікола Французаў таксама дёргаў мяне ў горы некалькі разоў. Цікава было з'ездзіць і пазбіраць мандарыны на закінутых участках. Ездзілі багата, назбірвалі гэтых мандарынаў цэлую кучу. Потым падвярнулась магчымасць, прапанавалі мне папрацаваць уборшчыкам, прыбіральшчыкам в адным нашым беларускім баре 10 месяца працаваў. І хоч не хоч, а прыходзілась падрывацца. Это і копейка якая-то, іх прыходзілась падрывацца, ехаць туды пару разоў на тыдзень. І не дазваляла гэта акунуцца ў свой кепскі настрой поўнасцю з галавой. А потым наша ініцыятыва, якая займаецца перагучваннем фільмаў, прапанавалі мне перакласці і зрабіць субтытры нашы беларускія да аднаго фільма. І, дарэчы, на такім сайце Кінакіпа баевік «Пчаляр» гэта мой пераклад. На жаль, толькі субтытрамі на дадзены момант, але фільм цікавы. 10 месяц я яго перакладаў, потым была прэм'ера, на якой не толькі я пасвяціў сваім фэйсам і расказаў, што я к чаму, ну і таксама хоць маленькую якую-то і копейку такім чынам зарабіў. І вось гэта мне штурхала, не давала ўсё закінуць, плюс людзі, которые любілі глядзець і любяць «Каханка вялікай мядзведзіцы». Трэба прызнаць, што каменты гэтых людзей вельмі і вельмі заставлялі мяне таксама варушыцца, таму што калі ты разумееш, што каму-то то, што ты трэба, то, што ты робіш, бачыце, я сёння нешта зусім не ў форме, прабачце. Да. Калі ты бачыш, што тое, што ты робіш, камусьці трэба, камусьці цікава, ну ты в любым выпадку заставіш сябе, пашоў! І пашоў, і робіш паціху, наколькі є сіла і час. Цікавая яшчэ штука, як картвэлы рэагуюць, калі бачаць, што хтосьці не з іх пачынае размаўляць на іхняй мове, хаця б пару-тройку слоў. Яны пачынаюць радавацца гэтаму, як дзеці, я б сказаў. Адразу падказваць, што, як. І самы цікавы выпадак быў, калі я арганізоўваў акцыю на 9 жніўня, вось уже ў гэтым годзе. Калі я прыйшоў у копі-цэнтр, дзе мне звычайна рабіла картвэлка, раздрукоўвала кубкі, якія я тут прадаю, плюс да кніг, разнастайныя на паперы штукі, я спрабаваў фоткі прадаваць, свае і свайго суседа, в выглядзе паштовак і в выглядзе А4 такіх фатаграфій, є вельмі прыгожыя фоткі. Яна брала з мяне спачатку одну цэну 10 лары, а калі я прыйшоў уже рыхтавацца да акцыі, зрабіў плакаты, дзе была крыху коротка расказана пра нас, з дапамогай, здаецца, Google Translate была перакладзена на картулі, папрасіў я праверыць, ці ўсё правільна, яна ўсё праверыла, не взяўшы ні копейкі, і ўсё гэта раздрукавала ажно за 7 лары. Самае цікавае, што калі самы першы здымак в ламінаце А4 я раздрукоўваў, самы першы раз, калі прыйшоў, кошт быў 14 лары. Чаму? Ну, з аднаго боку так, магчыма, я ўжо як пастаянны кліент, а з іншага боку,
выглядала так, що чоловіку сподобалося, що я паспрабаваў зрабіць і на іхняй мове, щоб было зразумела любому, хто падойдзе чытаць плакат не толькі беларусу ці украінцу, а таксама картвэлу. Людям гэта падабаецца, таму што для іх дзіўна, што каму-то хочацца на іхняй мове размаўляць, таму што яны лічаць сябе вельмі маленькай нацыяй. Згадалі б яны пра эстонцаў, якіх яшчэ нашмат менш, чым іх. На дадзены момант, дарэчы, па афіцыйнай статыстыке грузінаў 3 900 000. Ну, я б не сказаў, што это зусім ужо такі мала. Ці я памыляюсь? Як вы думаеце? О, салют, Михаил Королевич. Людзі падцягваюцца. І бачу па праглядах, што, хто-то падцягнуўся, як я зрабіў анонс. Прыемна, дзякуй, хлапцы, дзяўчаты. Цікава, дзяўчаты есть такі хлапцы? Таму што я бачу толькі мужчынскія імёны і прозвішчы, а? Напішыце, калі є хоць адна дзяўчына. Дарэчы, расшарце, калі ласка, мой стрым, ці зараз, ці пасля, як уже скончым гутарку, чтоб як мага больш людзей мой трындзёж паглядзела, можа яшчэ каму спадабаецца. І калі раптам хто не паставіў падабайку, то націсканіце, вам будзе не складана, а мне карысна, в тым ліку для прасоўвання стрыма. Так, 37 хвілін, і ў прынцыпе збольшага я расказаў усё, што хацеў. А пазадавайце пытанні, калі ласка, хто што хацеў бы даведацца, хто пра што пачуць, ці па гэтай тэме, ці па іншай. Зробім такую размову больш інтэрактыўнай. Дарэчы, моцна сумбурным атрымаўся мне стрым сёння. Як на вашу думку? Пакуль людзі думаюць, што-небудзь прыдумаем яшчэ. Раскажу яшчэ в такім выпадку аб тым, як я тут маў справы з расейцамі і чаму іх вельмі моцна стаў не любіць, яшчэ больш, чым не любіў у Беларусі. Ведаеце, у Беларусі я проста не любіў расейцаў. Ведаеце, па гісторыі, што і як было, сутыкаючись з тым, як некаторыя мои дзядзькі, якія ў Расіі жывуць, сябе вялі, якія планы на майбутнє. Што ж, раскажу. Шчас тады пару слоў пра расейцаў дагавару. Тут же, апынуўшыся і пажыўшы ў хостэле, які фактычна быў поўны расейцаў, потым у мяне сосед татарын быў паўгода, я стаў не проста не любіць, а блізка для таго, щоб ненавідзець расейцаў, таму што я паглядзеў, што это людзі з мірапоглядам абсалютна поўнасцю не такім, як у беларусаў, і не такім, як ва ўкраінцаў, насколькі я мог зразумець. Па-першае, самае частае, што я чуў ад расейцаў, якія тут, яны проста задавалі такое простае пытанне мне. Так а навошта ты цікавіш і глядзіш, што там у цябе ў Беларусі? Якая табе розніца? Ты тут! Яны там хай што хочуць. Ты тут займайся сабой, зарабляй грошы, плюнь на это ўсё. Беларуская мова, каму яна тут патрэбна? Навошта табе трэба? Павінна наогул быць две мовы ў свеце, руская і ангельская. І гэта я чуў не ад аднаго і не ад двух людзей. Больш всего мяне было вкурвіла, калі я пайшоў сваім соседам позна, на шчасце. Мала народу было ўжо ў краме. Пашоў в одну краму, ён крыху падпіўшы быў. І вось его прабіла, ён думаў, што ніхто акрамя мяне не чуе, глядзіць і на надпісы, на таварах, на цэнніках.
гаворыць, ну, груба, але я працытую мовай арыгінала, таму што, ну, перакладаць я такое не хочу. Блядь, як заебали гэтыя каракулі. Ну, неужели нельзя писать нормально? Я зразу бокам і чекаю його на вулиці. І тоді навіть сказав чоловіку, що, слухай, иди мне крыху сбоку, а то еще подумаю, что я реально тебе ведаю. Это было дико неприемно. Это просто был трэш. И ладно, может бы кто-то сказать, что человек крыху выпил, ну ладно. Не, на языку у человека то, что он, я так думаю. Еще вырубало то, что человек фактично пил каждый день. І розказував, як і в Казані виглядала забавка вечорами у вихідні або серед тижня робочого. Як ви думаєте? Ну, вельми просто. У них була задача, а хто більше зможе навідати барів і різностайних румочних. І в кожній треба хоча б по пару стаканцов бахнуть. Я наведал сегодня 3. Да что ты 3? Я 4. Ай, слабаки вы мужики. Вот я 5 наведал. И, блин, это была звычайная з'ява, як я зразумел. А что, у миллионнику в городе Казани больше заняться не было чем? Ось реально. Человек не любил ни читать, навіть кино глядеть он не любил. Основная радость – набыть каждый вечер какое-нибудь новое вино и хотя бы литр бухнуть. Вот отпочинок, правда? При тым, что ён уладкаваўся уже, калі мы с ими стали жить в одной кватэры. Працаваў на будоўлі кожны дзень працаваў так, что приходил довольно поздно. Здаецца, якая пьянка. Откуль у себя будут силы. И ну ты ж на завтра будешь с хреновой головой после такого. Не. В голове ничего не включалось. Вот только однойче, коли он уже купил вина и чаши, литр вина и пол-литра чаши, и коли я так сижу, назираю, сидит мужик, я бачу, як він просто від'їжджає прямо за столом. Його ще хапило мозгов, покуль повністю не вирубився, попросить: Дима, да помоги дойти до кровати. Слава Богу, мозги спрацювали. І ось на завтра він сам прийшов: давай поспрачаємося. В сенсі: ну поспрачаємося, що я пить не буду. Коли я продую, тебе 50 лары, а коли я выиграю, ты мне 5 лары. Я сразу подумал, что некий подвох. Ну, человек подлумачил, что это просто такой способ, чтобы не за 0 и взять на слабо. И вот только так, и он смог месяц не пить. Правда, потом клял себе и мне весь этот месяц. Навошта я это зрабіў? Бляха, мне херово, я не ведаю, что робить. Мне сумно, яй-яй-яй. И в первый же день после этого месяца он купил 2 литра вина, литр чачи. Правда, силы его все это принять не хапило, але он вельми старался. Ось, после этого, назираючи за расейцами, у меня як-то до их стало зусім кепское ставление. Так, ну а теперь по пытаннях. Так, якія планы на майбутнє і де самыя смачныя хінкалі ў Батумі? Де самыя смачныя хінкалі ў Батумі? Да, цікавае пытанне. А я скажу, что заходзьце в любую, менавіта куды ходзяць сталоўку картвэлы, просто є месцы, дзе адразу бачна, што тут будуць сидеть в первую чергу туристы. Там и цены будут, и померы тех самых хинкалей,
ну, вельмі так сабе. А вось калі вы зойдзеце туды, куды ходзяць картвэлы, вось там будуць сапраўдныя хінкалі. Яны раскіданыя па ўсяму гораду, часцей за ўсё менавіта гэтыя сталоўкі, установы харчавання не выдзяляецца якім-то сверхяскравым дызайнам. І в іх звычайна няма перакладу на расійскую і ангельскую мову. Вот в таких мясцінах. І в таких мясцінах звычайна стравы картвельскія сапраўды самыя-самыя такія, якія яны есть. В такія і заходзьце. Назвы, ну назв можна багата гаварыць, але яны раскіданыя па ўсяму гораду, і больш всего іх альбо в цэнтральнай частцы Батумі, альбо ў картвельскіх раёнах. В турыстычным старым горадзе менавіта такіх я не бачыў. Я наогул скажу, што в турыстычным раёне я б не спрабаваў пакаштаваць штосьці асаблівае. Адзінае месца, якое варта наведаць, это турэцкі раён. Вось там можна паесці не картвельскай, а турэцкай кухні за разумныя грошы, і гэта таксама будзе як быццам кулінарная вандроўка не толькі ўжо і ў Батумі, а яшчэ і ў Стамбул. Ну, а наконт якія планы, ведаеце, чакаем выбараў. І все сидзяць як на іголках. І мы, беларусы, і украінцы таксама. Зато вовсю активизуются расейцы, которые не те, которые все-таки позиционуют себе як антипутинцами, а те, якія вовсю прям за Путина, за войну. Ось, наприклад, на Дні Незалежності в этом году які-то умник расійський, проходячи поміж нами, спробував затеять скандал и кричал, что уши нам пообрезає. Притым абсолютно прилюдно. Ну, я его, конечно, спровоковал далей, крыху посадить на место, думал, что спровокую, что и он паспрабуе пачаць бойку и потом закрыть его с допомогой полиции. Ну, украинцы не подтримали, его собрались у меня за спиной несколько человек и матюками просто прогнали. Але это показник, тым не менш, насколько активизовались вось менавіта апошнія месяцы расейцы. И грузинская мечты ўлада, она ну, вельмі вводзіць разнастайныя законы, якія ну, копія многіх тых, што зараз дзейнічаюць в России, ці дзейнічалі некаторы час таму. Той же самый закон об иноагентах, закон об замежным уплыве, закон об офшорах, законы супраць прапаганды ЛГБТ. Дарэчы, тут можна асабліва доколупаться до этого закона, ведаючы традыцыі картвэлаў. Про іх, да, вось про іх є сэнс таксама зараз расказаць, калі паспею сёння, хаця хай будзе даўжэй крыху паспею. Дык вось все чакаем выбараў. І што будзе пасля выбараў, до конца незразумела. Але пратэсты, якія былі весной, вельмі так надзейную вселяюць. Таму што як бы не крычалі, а картвэлы вельмі самалюбівыя, трэба прызнаць. І яны вельмі рэўніва успрымаюць, калі ты хоць што-то спрабуеш ім сказаць, што-то падказаць, чаму-то навучыць са свайго досведа. Гэта просто часам это просто адметанне, нават даволі агрэсіўнае, альбо просто ігнараванне того, што наогул ты што-то сказаў. С этим пару-тройку разоў сутыкаўся. І пратэсты, тыя, которые доўжыліся 2 месяцы, ну, яны былі натуральныя, як у нас в Беларусі ў 2020 годзе. Яны упарта, сверхупарта рабілі мірна. Яны хадзілі, кучу розных плакатаў творча размалёваных выкарыстоўвалі, сцягі, песні, пляскі.
Ну але ж закон гэта не адмяніла аб інаагентах, супраць якога яны выступалі. І калі яны будуць гэтак жа пратэставаць, калі раптам будуць фальсіфікаваныя выбары, я не бачу нічога хорошага ў перспектыве. Дарэчы, чаму я гавару грузінская мечта на партыю? Я для сябе прыйшоў да высновы, што гэта палітычная сіла, гэта партыя, яна не заслугоўвае, щоб мы гаварылі, перакладаючы яе на беларускую мову, украінскую ці якую-то. Ну, наш прарасійская. Якая там, напрыклад, картвельская мара, ці нават грузінская мара. Это грузінская мечта. Конкретно грузінская мечта. Ніяк па-іншаму. Пры іх жа скасованы візавы рэжым з Расіяй, які, аказваецца, быў до гэтага года. І у мяне з вакна прям бачны аэрапорт, летакоў просто шалёная колькасць стала летаць в гэтым сезоне. Бывае, за гадзіну взлетае, сядае 4 летака. Ну, для аднаго аэрапорта Батумі, я думаю, гэта вельмі немало. І час сезон скончыўся, стала менш гэтага руху, але все равно летакоў мінімум 7 за дзень я, калі дома знаходжусь, бачу, якія взлетаюць і садзяцца. І расійскіх турыстаў сюды ламанулась в гэтым годзе аграменная колькасць. Па гэтаму планы такія, што дачакацца выбараў і пасля гэтага думаць, ці заставацца тут і спрабаваць штосьці рабіць, ці валіць адсюль. Хацелось бы вельмі паздымаць, зрабіць ролікі пра то, як выглядаюць выбары тут. Але, шчыра кажучы, я нават не ведаю, ці будзе гэта цікава. Буду ўдзячны, калі вы напішаце ці з часу ў каментах, ці потым пад відэа. У прынцыпе, є цікавасць паглядзець, так як я здымаў выбары, калі Зеленскага абралі ў Украіне, паспрабаваць мне гэтак жа сняць, як будуць адбывацца выбары так. Калі будзе хаця б 10 каментаў, дзе людзі напішуць, што здымай, я паспрабуюсь як-то вывернуцца і это зрабіць. Калі не будзе, ну то не буду здымаць. Ну, таму што гэта ў тым ліку рызыка, як я разумею. Рызыка чаму? Таму што вось все, магчыма, на маім канале відэо бачылі, ці чыталі, што не пусцілі майго сябра Андрэю Мілешка зусім недавно, падчас візарана, калі ён вяртаўся з Польшы летаком. А рэальнасць тым, што ён, акрамя ўсяго іншага, журналіст. І менавіта за той жа тыдзень, калі адбылось такое з ім, здарылась яшчэ такая ж сітуацыя з армянскім журналістам і блогерам і з незалежніцкіх медыа азербайджанскіх. Азербайджанец наогул сидзіць арыштаваны, таму што, маўляў, є запыт ад азербайджанскай дзяржавы на яго выдачу, маўляў, ён парушыў якое-то заканадаўства крымінальнае Азербайджана. Мілешку Андрэя і армяніна проста дэпартавалі. Є і іншая штука, якую я назіраю, ну, так як я беларусы уже ведаю, куды глядзець, і я не адзін это заўважыў, пытаў, нашы беларусы таксама заўважылі. Час ад часу спрабуюць глушыць разнастайныя каналы на ютубе, сайты разнастайных медыа, як мінімум нашых беларускіх. І яны пачынаюць адкрывацца толькі з дапамогай VPN, як это было ў Беларусі. Але гэта не бывае так, што там на цэлы дзень ці на 2, не. Але гэта выглядае так, як быццам трэніруюцца і спрабуюць, што могуць. Штука ўся тым, што менавіта вось што-то падобнае было і ў Беларусі до выбарчы перыяд у 2020 годзе. І я не буду здзіўлены, калі падчас магчымых пратэстаў тут таксама рубануць інтэрнэт на хаця б на пару-тройку дзён. Поэтому всім, хто знаходзіцца ў Сакартвэла, я думаю, варта узгадаць свой беларускі досвед, як зрабіць так, чтобы вы не былі без сувязі. Я, напрыклад, дакладна абнавіў свае веды. Мабыць, трэба залезці, пачытаць, є такі канал кіберпартызаны ў тэлеграме. Што там новага є? Магчыма, абнавіць
праграмы на сваіх дэвайсах, такія як партызанскі тэлеграм, напрыклад. Мы чакаем. Але ведаеш, Барэйка, калі я думаў, што за плакат за спіною, таксама раскажу. Калі я думаў, што толькі ад грузінскай мечты є магчымая небяспека для нас пасля выбараў, то недавно я сутыкнуўся з актывістам партыі Саакашвілі, ЕНД, Единый нацыянальны движ. І то, што ён мяне нагаварыў, а гэта было на тым тыдні, зноў жа на украінскай акцыі. Он, дарэчы, падходзіць туды рэгулярна, вось 5-го, калі я таксама быў на акцыі, он таксама падышоў, хаця да гэтага як-то я яго не бачыў на акцыях. Даведаўся, хто ён такі, ён, аказваецца, адзін з кіраўнікоў ячэйкі ЕНД тут, у Батумі. Так вось он нагаварыў такога, што я думаю, як бы больш цывілізавана это выразіцца. Ну, першае жаданне было яму сказаць, што слухай, так ты рускі. Таму што я чуў ад яго в адносінах да беларусаў просто ўсё, што я чуў ад рускіх. Беларусаў няма. Беларусі цяпер няма. Гэта калонія Расіі. Калі ты тут в Батуме, то ты ўжо не беларус. Хто я? Дысідэнт. На моё пытанне, а што? Є такая нацыя дысідэнт? Не, гэта людзі без нацыянальнасці. О, правда? Обалдеть. После этих слов мне, калі шчыра, вот тут вот свербіць пачало, і тут захацелось, ну, але ж нельга. Самае цікавае, што я яшчэ ад яго пачуў, што, ну што, пасля выбараў мы пераможам. Яны прям так упэўнены, што яны перамогуць, што просто не даюць нават вось такого шанса, што яны не перамогуць. Што яны далей сказалі? Ну, будзем дэпартаваць вас. Говорю, каго вас? Ну, беларусаў і рускіх. Так а чаго нас дэпартаваць будуць, як і рускіх? Нас же, ты ведаеш, што большасць пасадзяць, калі нас дэпартуюць? Ну, што он сказаў? Да мне плевать, хоть расстреляюсь. Зашибись. Я быў просто в дзікім захапленні такое пачуць. Я зразумеў, што ворага патэнцыйнага у нас як мінімум 2 тут у Батуме на будучыню, якія хутчэй за ўсё будуць рабіць, што ў нас будуць праблемы у беларусаў, і я так падазраю і в украінцаў таксама. Просто праблемы могуць быць в рознай форме крыху. Непрыемна было адчуванне. Поэтому наконт таго, якія ў мяне планы на будучыню, ну, па-першае, перажыць выбары. По-другое, конечно, я буду старацца затрымацца тут максімальна доўга, наколькі гэта будзе магчыма. Мне упарадачная анархія, як бы я так сказаў, то, як пабудавана ўсё ў Батуме, падабаецца. Я, напрыклад, чуў ад некаторых наших такое, что Грузия — это не страна для жизни. Самое цікава, что люди, якія умудряются сюды съездить, адпачыць нават по несколько разоў на год. Так вот, я скажу наконт, краіна это для жыцця ці не, так. Людям, якія любяць парадачак, чтоб все чётко по полочкам, все без пытанняў, вядома і гарантавана, што як будзе зроблена, што є якая-то падтрымка сацыяльная, як, напрыклад, якія выплаты в Нямецчыне ці ў Польшы. Вам не сюды, вам не ў Сакартвелы. Тут вам рэальна няма што рабіць, і рэальна вот тут не краіна для вашага жыцця. А для людзей, якія гатовыя самі несці адказнасць за сваё жыццё, як-то арганізоўваць его, круціцца, вот гэта краіна для жыцця, натуральна. Тут, пакуль ты не робіш якую-нибудь рэальна канкрэтную хрэнь, цябе ніхто не чапае.
Тут так пабудавана. Не перашкаджаеш іншым. Цябе не чапаюць, жыві, рабі, што хочаш. Гэта мяне прямо нагадвае, як я распытаў пра аднаго таксіста, калі ехалі, чаму яны так нармальна ставяцца да раварыстаў на дарозе. Вось ён менавіта з того ж падхода таксама як іх характарызаваў. Слухай, ну вот ты едзеш, соблюдаешь правила по дороге. Ты соблюдаешь правила? Ну так и соблюдаю правила. Соблюдаешь. Ты робишь, чтобы нам было тут кепска ехать? Кидаешься под колы? Нет? Нет. Так какие проблемы? Едь. Едь. Едь, дорогой. Ты такой же, как я. Ну, блин. Вот таки подход. И он мне подобается. Вельмі, я б сказаў, падабаецца. Вот я зарэгістраваны з мінулай восені як прадпрымальнік тут. У параўнанні з беларускай падатковай выглядае так, што тут падатковая наогул мала цікавіцца, што ты робіш, калі раптам ты не робіш які-то крупны бізнес. Падавай учасна дэкларацыі, плаці податок, а податок тут 1% от выручки в месяц. А калі раптам ты аналог ремесніка беларускага, то есть тут є два віда малога бізнеса. Мікрабізнес і малы бізнес. Ну, іх назва як-то так своеасабліва. То там наогул 0,5%. І калі як аналог індывідуальна прадпрымальніка ты дэкларацыю падаеш раз у месяц і потым выніковую в канцы года, то чалавек, які як быццам ремеснік, ён падае раз на 3 месяцы дэкларацыю. Ну там є абмежаванні, па якіх відах дзейнасці можна гэтым займацца. Поэтому я не смог зарэгістравацца, напрыклад, як той ремеснік. Але, ў прынцыпе, і як ІП цалкам нармальна. І вось такі падыход, ён вельмі радуе, і поэтому я думаю, пасля таго, як пройдуць выбары, калі нас не пачнуць дэпартаваць, як сказаў ЕНДшнік, ці рабіць, щоб мы не маглі тут нармальна жыць, як хоча грузінская мечта. Ну, трэба будзе паспрабоўваць тут уже больш які-то нармальны від бізнеса адкрываць, шукаць на яго грошы і адкрываць. Таму што пакуль што я гандлюю кнігамі в асноўным і кубкамі. Часам некаторыя мерапрыемства гатаваў ежу. Ежа часам давала мне больш выручкі, чым гандаль кнігамі і гандаль кубкамі. На жаль, час гэта як-то поўнасцю ляснулась. Ось верасень быў поўны пралёт. Наконт канала я, мабыць, зраблю асобны стрым, дзе менавіта пра гэта пагавару. Таму распісваць, што і як наконт канала я ў час, прабач, не буду. Таму што там є рэчы, якія мне цяжка будзе часам агучыць, таму што, мабыць, прыйдзецца папытаць, ці гатоў хто падтрымаць мой канал не толькі праглядамі, а я як-то умудраўся яго весці да гэтага часу, ні ў кога нічога не просячы, і мне гэта маральна будзе вельмі цяжка. Гэта трэба, себе настроіць. І падрыхтавацца, што паказаць, што я ўзамен смагу таксама, акрамя відэа, прапаноўваць. Ну і, канешне, пакуль я не смагу адрамантаваць свой планшет, будуць в асноўным толькі стрымы, і я каханка буду дачытваць уже ў стрымах. Гэта, магчыма, будзе з большай памылкай, з большымі колькасцю памылак, таму што я там не вычышчу все, як я стараўся, калі рабіў ролікі. Але гэта, здаецца мне, крыху лепш, чым поўная адсутнасць тых ролікаў. Ну і зато вы зможаце паглядзець на мяне такого прыгожага, ну, спадзяюсь, што рэальна хоць крыху прыгожа. І, магчыма, нават убачыць які-небудзь прыкольны антураж, які я паспрабую зрабіць менавіта пад гэтыя чытанкі.
Ну і далей у мяне жаданне перакласці і начытваць адзін з твораў Уілбура Сміта. Гэта такі пісьменнік, амаль невядомы на постсавецкай прасторы, але ён класік міровой літаратуры, і гэта лепшы пісьменнік, які пісаў пра Афрыку. Але самае цікавае, што ён пісаў, включаючы Афрыку, узгадваючы і розныя іншыя мясціны. І є ў яго твор, 2 главы з якога ў мяне ўжо є выкладзеныя на маім канале, дзе ён апісваў Першую сусветную вайну. І то, што ён апісвае, я так разумею, вельмі моцна пераклікаецца з тым, што зараз адбываецца в Украіне. Пагэтаму гэты твор, ну ён проста вось так вось просіцца: зрабі мяне, зрабі, прачытай мяне. Ну, правда, гэта такі нармальны кавал працы. І хацелася бы, щоб хтосьці в гэтым мог як-то мне дапамагчы. І можа здарыцца цуд, хтосьці сможа менавіта працай дапамагчы. Напрыклад, перакласці якую-небудзь главу гэтага твора, калі я скіну матэрыялы. Як што, адгукніцеся, калі хтосьці такі з'явіцца. Калі, напрыклад, я перакладу адну, чалавек яшчэ адну, то ў мяне будзе магчымасць зрабіць за больш кароткі час 2 главы начытаць. Гэта магло б, 2 разы хутчэй быць. Чытанкі будуць па-любому. Наконт астатняга, будуць, канешне, стрымы. Я паспрабую стрымы рабіць цяпер рэгулярна, раз я хоць як-то іх навучыўся рабіць. І стрымы я задума рабіць не толькі па маіх уражаннях, як я жыў тут, а зрабіць стрымы з інтэрв'ю. Є некаторыя людзі, якія мне хацелось бы, чтобы засветились на моем канале, і якія не просто маглі б са мной пагутарыць праз скайп, а якія є вось прям тут. Людзі невядомыя, але людзі з вельмі цікавым досведам жыццёвым, які вельмі карысна было б. І, мабыць, цікава даведацца шмат каму. І трэба было б мне як-то все-таки аднаўляць мае кухарска-гістарычныя ролики. Таму што я ведаю, што гэтыя ролики чапляюць маіх суайчыннікаў у Беларусі. Гэта, канешне, ролики, які будзе патрабаваць і рэсурсаў, і канкрэтных намаганняў у плане монтажу. Гэта пакуль я не зраблю свой планшет, дакладна не будзе. Таму што не выходзіць у мяне штосьці, магчыма, не цяне ноут, не выходзіць у мяне паставіць праграму для апрацоўкі відэа на мой ноут. Спрабаваў, не выходзіць. Ну а што за плакат за спіной? Гэта была акцыя, прэзентацыя да стагоддзя БНР, утварэння БНР, абвяшчэння трэцяй устаўной граматы, і праводзілись імпрэзы адразу в Польшы, в Літве і в Сакартвэла. Чалавек в кожным месяцы які-то з гістарычнай адукацыяй, тут гэта быў Андрэй Мелешка, расказваў крыху пра падзеі вакол прыняцця трэцяй устаўной граматы, і было падрыхтавана, всім жадаючым раздавалі, зараз я паспрабую нават паказаць вам крышку лепш гэту мапу. Вось паглядзіце. Тут показаны все падзеі вакол БНР, якія былі, і прытым па розных мясцінах свету. Напрыклад, напісана, што і дзе з адрасамі адбывалось у Літве, і дзе можна паглядзець, што на дадзены момант, дзе є якія-то памятныя знакі альбо музеі, што є в Германии, в Грузии, Сакартвэла, в США, Латвии, Польше, России, Украине, Чехии и Эстонии. И, конечно же, по Беларуси. И вот мне так само досталась такая цудоўная рэч, и висіць на стене. Гэта, чтоб можно было раздать бесплатно,
чтобы люди смогли потратить час на гэтую імпрэзу. Так, сейчас поглядим, якія бачны. Так, крыху трэба поправить себе. Собрались донатары и профинансовали люди ахвочыя гэты проект. И вось такая вось мапа у меня за спиной. Так, здаецца, нормально я гляджуся. А я лишь читаў з беларускіх письменников Караткевича «Дикое полювание короля Стаха». Ой, так мало. Ну, магчыма, можна зрабіць стрым, дзе расказаць, в прынцыпе, і пра ранейшых пісьменнікаў больш сталых, якія былі у нас, і пра цяперашніх. Магчыма, нават є сэнс рабіць часам міні-стрымы з прачытаннем адной-двух глаў з тых кніг, якімі я гандлюю. Ну, зноў жа, гэта трэба зрабіць апытанку і паглядзець, ці цікава гэта камусьці. У нас насамрэч вельмі шмат і зараз аўтараў, і ранейшыя часы былі. Наогул у нас у час, як было расстралянае відроджанне в Украіне, будзе 26 кастрычніка, адзначаем кожны год мы беларусы таксама такую дату. І у нас таксама было больш за 100 культурных дзеячоў. Там были не только письменники. Письменников, здаецца, из іх было некалькі десяткаў. Расстреляли, фактично вынішчылі все, что у нас росло падчас так званой беларусізацыі, калі дали людям показать, якія хварэлі душою за беларушчыну, что вось яны такія, что потом взять и... Ну, это выглядае як все-таки акция, якая менавіта для гэтай задумвалась. І поэтому, калі хтосьці пытае, а дзе наши письменники, ну, дзе, на могілках лежаць, а книги многих спалены. Дарэчы, вось час люди, которые выходили из турмы и некоторые релоковались и сюда в Батуми, рассказывали, что пакуль яны знаходзілись в турме, з турэмных бібліятэк изымалі все кнігі на беларускай мове, і гістарычныя, в тым ліку, пры тым гістарычныя, напісаныя беларусамі нават на рускай мове, і яны все спальвались у кацельні. Поэтому, ну, мабыць, поэтому в тым ліку вы не ведаеце, хто у нас є. Да, у нас многія беларусы не ведаюць, але зараз гэта менш распаўсюджана все-таки. Камусьці штосьці вядома. Так, ну што, спадарства? Є яшчэ ў каго якія пытанні? А то я ўжо нават гадзіну 13 хвілін размаўляю. Калі є, падказваю, калі не, свернусь до наступных выходных. Нават коты паснули. Прикольно. И не перешкаджают, не бегают. Покажу вам крышечку цікавостку. Котов, якія спять. Ну что, маленький зверынец. Ай, что-то я их показал не вельмі якасна. Ну что ж, мабыць, нема пытанняў. Добренько, паважаныя спадарства. Дзякуй, што прышлі да мяне на стрым. Гэты стрым я папрашу раскідаць уже максімальна, хто куды можа. Ну так, як я разумею, гэта больш людзям, хто мяне хоць як-то ведае, будзе цікава. Зусім новым людзям не ўпэўнены. Ну то дашліце тым, каму вы лічыце, што гэта будзе цікава. Давайте зробім хаця б 100 праглядаў гэтага стрыму.
Ну вось новае пытанне, якая улюблёная кніга. А вось улюблёная кніга мая насамрэч менавіта Уілбур Сміт. Яго серыя раманаў Кортні, дзе ён паказаў гісторыю аднаго ангельскага рода ад 16 стагоддзя до нашых дзён. І гэта вельмі цікава. Тым больш чалавек умее пісаць. Не все яго кнігі, трэба прызнаць, роўныя. І яго больш, чым серыя раманаў Кортні. Кортні там 16 раманаў, здаецца. І яны все мои любимые, таму што яны рэальна захопліваюць. Чалавек пісаў, пра што б не пісаў, ён пісаў смачна. Будь то паляванне, вандроўка на караблі, бой дзе-небудзь, секс, ці проста рыбная лоўля, ці здабыча алмазаў. Ён вось умудраўся пісаць пра ўсё натуральна, смачна, абалдзець. Нават в адном з раманаў апісана, як стары слон, на якога палююць. Раман, в якім напісана частка рамана з погляду слона, старога, ўжо старога, які блізка да таго, щоб памерці, і паляўнічага, які сафары на гэтага слона арганізоўвае. І вось калі апісваецца, як гэты слон уцікае ад пагоні за ім, як он на это глядзіць, успрымае, такое ўражанне, што аўтар перасіліўся ў слона. Гэта проста абалдзець. Але калі раптам дзе знойдзеце, у яго є не толькі серыі кніг, от як серыі раманы Кортні, яшчэ там якія-то серыі, є і асобныя раманы. Ось ёсць такі раман у джунглях Чорнай Афрыкі. Гэта чыста адзін раман. Але варта яго, конечно, пачытаць. Праўда, пачатак гэтага рамана гэта не для слабанервных. Там натуральная мясарубка. Але нават гэта мясарубка апісана вельмі цікава, так, што прабірае да дрыжыкаў. Вось гэтыя кнігі. Што ж, добренько, паважанае гаспадарства. Я разлічваў вось дзесьці на такі час стрым зрабіць. Гляджу, што мяне хоць які-то час паглядзелі 21 чалавек, 21 прагляд, а на дадзены момант глядзіць 4 чалавека, то есть вы, гаспадарства, датрывалі столькі часу і 4 мяне не гледзячы ні на што глядзіце. Я па шчырасці уражаны. Што ж, сканчваем да наступных выходных. Магчыма, пасярод тыдня чытанка будзе чарговай главы каханкі Вялікай Мядзведзіцы. І да пабачэння. Всё, сканчваю.